Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. У нашай студыі блогер і палітык Александр Кнырович. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы і асобна чытачам чата Уручы. Привет. Вось гэта паварот. Ну, перадам тады прывітанне малінаўцы. Оказывается, мы с Александром з супрацьлеглых куткоў Мінска. Да не, я как бы тут зусім іншай нагоды, яны зразумеюць, а ўсім астатнім не трэба. Окей, Александр пачынае казаць загадкамі, а я вам пакуль вы збіраеце ля сваіх смартфонаў, не ведаю, хто збіраецца вакол смартфона, да, але тым не менш. Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнырович, шточацвер. Калі няма ніякіх форс-мажораў, там выходзіць кароткае, ёмістае відэа пра нейкую звычайна эканамічную, ну але якая ж эканоміка без палітыкі сёння, з'яву у жыцці Беларусі, важную для беларусаў, а тут у студыі Еўрарадыё ў пятніцу мы гэтае відэа разгортваем як цукерачку, адказваем на пытанні, на ваши эмацыйныя рэплікі у чаце трансляцыі, які ёсць, гэта жывы эфір, калі ласка пішыце, ставце лайки, дызлайки, вось гэта ўсё. Ну, і мне падаецца, вы можете дапамагчы Еўрарадыё, і калі вы зробіце невялікі донат, то безабавязкова на ваши пытанні мы іх заўжды адкажам. Так, безумоўна, пытанні з донатамі. На слове так. Донаты, Павла, заняло. Донаты. Вып'ю кавы. Не. Каўка-то не крэпкая без доната. Александр-то мае рацыю. Слово донаты пайшло не ў тое горла. Так, ну, сябры, як вы разумееце, патрэбныя ваши донаты. Александр, відэа было пра, скажем так, наступствы рэгулявання коштаў па формуле Турчына. Давайте назовем гэта. Так, прайшло, мне здаецца, пара тыдняў. Да, не, вот. Тыдзень. Мінулым разам мы з вами яго так трохі анансавалі, таму што яно ўжо выйшла і ўжо нарабіла шмат шуму. Мне падаецца, яно было 2 красавіка, а сёння мы з вами знаходзімся ў 11. 9 дзён там. 9 дзён. Что там назіраецца? Якія навіны? Ну, ёсць добрыя навіны, ёсць дрэнныя навіны. З якой пачаць, паважаныя гледачы, як вы лічыце? Мне здаецца, што тут мы мусім з вами, Александр, вырашыць слухачы, гледачы, пакуль яны будуць разбірацца. Я думаю, што ім цікавыя абедзве. Ну, давайте з дрэннай пачнем. Таму што пасля будзе добрая. Так, конечно. Дрэнная навіна ў тым, што будуць расці кошты. Што мы разумеем, што тое, што зрабіў Турчын, а я Ужо некалькі тыдняў кажу, што у нас з'явіўся прэм'ер-міністр, які, ну, сябруе з галавой. У адрозненне ад Галоўчынка, які быў гатовы выканаць любы загад. Парадоксальна, конечно, што Галоўчынка так. З головой, ну не, там было, што загадалі, што это самае. І я бачу, як гэта ўплывае на самого Лукашэнку. Ведаеце, у тым самым інтэрв'ю тэлекампаніі «Мір», якой не глядзеў ніхто, за першыя 24 гадзіны яго паглядзела 17 тысяч гледачэй. Гэта, напэўна, рэкорд для інтэрв'ю чалавека, які лічыць себе прэзідэнтам. Так вось, ведаеце... Апіньён-мейкерам. Ну, уже у гэтым інтэрв'ю ён пачаў казаць, ну а што, ну калі у нас будзе у 27-30 годзе рост, ну 1 ці 2%, так нічого дрэннага. Гэта азначае смену накірунка. Літаральна сёння я чытаў вельмі бодрую навіну у нейкім пабліку, там Баранавічскай раёнкі, карацей, да у нас эканоміка вырасла на 3,1%. Там не пишут, что год до года, ранее было 3,7, як бы, да, а тут стало 3,1. Вот, але ну 3,1. И гэта там типа больше, чым прагназуецца по там Евросоюзу, бла-бла-бла-бла-бла. Ну вось, ведаеце, Турчын добра ўплываюць. Калі, знаете, калі ведаеце, сидзеў за партай у школе там неуч, і да яго прыйшоў, пасадзілі как бы выдатніка. І как бы набіраецца патрохі Лукашенко ад Турчына. Так вось, што ён зрабіў, што ён, как бы, якія былі гэтыя перамены ў гэтым рэгуляванні коштаў. Ну, амаль скасавалі ўсё, што было раней. Я нагадаю, мы уже казалі мінулым разам, но трохі нагадаю, што было. Па-першае, скарацілі спіс до 211 пазіцыяў таварных. Раней было 330, раней ввогуле все рэгулявалі. І гэта добра, гэта азначае, што ўсё ж таки большая частка тавараў цяпер не рэгулюецца. Па-другое, што вельмі істотна, тое, што для тых, якія рэгулююцца, раней было як? Ёсць у тебя бульба. За кілаграм
колькі зараз бульба за кілаграм, не ведаю, рубель. Увогуле я бачу, што кілаграм бульбы пачаў каштаваць 3,20, типа вот такого вот. То бок кілаграм бульбы пачаў каштаваць $1 у Беларусі. У Беларусі. Да, у Беларусі кілаграм бульбы сёння каштуе $1. Давайте вот нават крыху больш, калі бульба мытая і фасаваная ў зручныя такія пакеты. Да. Ну я ў гэта не веру, чаму? Таму што я памятаю, што кошт бульбы быў 8 центам, потым, калі яна падаражала, калі былі ўсе дэнамінацыі, все астатняе было, ну, траціна ад $1. Было 30 центаў заўжды. Калі ў Беларусі бульба каштуе $1, то ў меня вялікае пытанне, але гэта наступства таго самого галоўчынка. Так вось, як было? Няхай $1, няхай будзе Павел мець рацыю, $1, і на наступны год ты можаш падняць кошт на бульбу на 3%. Не гледзячы на тое, які ў тебя там затраты, які ў тебя рост заробкаў, які ў тебя рост коштаў на паліва, мы бачым, як рост коштаў на паліва, не гледзячы на гэта все, у тебя ёсць столь 3%. І гэта азначае, што гэта будзе стратны прадукт, і гэта азначае, што людзі адмаўляюцца ад таго, каб его рабіць. Ну, все па класіцы, все па кнізе гэтага. Па эканоміксу, калі стратны прадукт, калі ты працуеш в такіх умовах, ты скарачаеш яго пасівы. Вось. А зараз ад гэтага адышлі цалкам, то есть зараз няма гэтых норм. А ёсць норма такая, як было калісьці 20 гадоў таму, калі ў нас былі спецыяльныя тавары сацыяльнай групы. Ты павінен прыйсці да выканкама і паказаць, што ў меня вось заробак, вось затрат на сыравіну, вось амартызацыя, вось мой нармаваны прыбытак, рэнтабельнасць. І гэта азначае што? Гэта азначае, што калі ў тебя расце заробак, калі ў тебя растуць іншыя затраты, то у тебя будзе расці кошты. Не так, як было до 1 красавіка. І гэта азначае цалкам змену ўлады ў цэнаўтварэнні ў Беларусі. І ну, здаецца, гэта добра. Акрамя таго, што кошты растуць, яшчэ маленькая, такая, знаете, маленькая запятая, але насамрэч яна вось такого памера. Якую норму рэнтабельнасці трэба закладаць? Мне падавалася, яны ўсталююць, ну, самае тупое было бы ўсталяваць на ўсе тавары аднолькавыя. Сказаць, ну як у Беларусі, вось чырвоныя, і ўсё. Ну, то бок там 15%, 20%. І гэта, конечно, было б вельмі дрэнна для эканомікі, але чаго яшчэ чакаць ад беларускіх чыноўнікаў? Не, зарабілі значна больш цікавей, і прапісалі ў дакуменце, і зноў можна тут чыну паставіць яшчэ одну 4 з плюсам у дзённік. Прапісалі, што прадпрыемствы маюць права взяць сваю справаздачнасць за 21-24 гады і па бухгалтэрыі пабачыць, якая у іх была максімальная норма рэнтабельнасці, і закладаць гэтую норму рэнтабельнасці. Рэнтоўнасць то па-польску ўсё ж такі. Рэнтабельнасці. То бок для кожнага прадпрыемства будзе свая норма рэнтабельнасці. Ну, гэта трохі складан, але гэта зноў добра для прадпрыемства. Ну, бухгалтар палічыць, типа, да? Так, і самае апошняе, чым адрозніваліся 4 гады? 24, 23, 22, 21. Тым, што рэгуляванне коштаў, вось гэтыя кошты стаяць і паламалі эканоміку, так, адбылося ў 22 годзе. Я бы дорага аддаў, каб заглянуць у той кабінет, калі яны даказвалі Лукашэнку, што павінна быць не 22, 24, а 21 павінен быць улічаны у гэта. Таму што 21 быў яшчэ нармальным годам. 21 дасць магчымасць не вылічваць рэнтабельнасць ужо, якая была вымераная і вызначаная пад лінейку, а дадаць нешта яшчэ. Вернуцца да нармальных умоў. Таму, з аднаго боку, гэта дрэнна, таму што будуць расці кошты. З другого боку, гэта азначае, што эканоміка, калі бы ўсё будзе так, як напісана, будзе зноў баланс. Што будзе зноў, как бы у нас будзе трохі рост коштаў, але у нас не будзе такого вялікага, напрыклад, адмоўнага сальда. Ведаеце, у нас за 2 месяцы жудасныя рэчы адбываюцца, бо зараз справаздача ў Нацбанк мінус у знешнегандлёвым сальду за 2 месяцы $440 мільёнаў. То бок, калі б мы падоўжылі на ўвесь год, гэта было бы ўжо 2,5 мільярда. В мінулым годзе было 1,3 мільярда ў мінусе, і гэта ўжо была вялікая праблема. Таму вось такія намаганні Турчына, магчыма, прывядуць к таму, што ўсё ж такі мы будзем больш збалансаваны, калі знешнія гэтай чорнай лебедзі нічога ў нас не натвораць. Таму рашэнне добра, разбіраем у відосе гэта больш падрабязна.
але яно прывядзе да росту коштаў. Вось глядзіце, якая тут у мяне думка, Александр. Кошты зараз вырастуць. А мы ж памятаем, што вось, напрыклад, бульбу возьмем, да? На яе дагэтуль дзейнічае ліцэнзаванне на экспорт. Яго ніхто не адмяняў. Гэта ліцэнзаванне введзенае на 3 месяцы з сярэдзіны сакавіка. І калі ліцэнзаванне гэтае будзе адмененае, усталюецца плюс-мінус нейкі, прынамсі, бліжэйшы да рынкавага кошт. Бліжэйшы, так. Но все равно я думаю, что будет тоннее, чем у России, потому что все равно нормы рентабельности прописаны. Так. Все ж таки люди возьмут эту бульбу и іншыя товары и повезут их у Россию. И тут-то наш гандлёвый баланс и воспрянет. Это теперь нельга гандляваць за Россией, там шмат чым, да? А там и кошт крыху вырасце того, что мы... но поедзе то, што ў прыбытак. Гэта будзе сухозна. Натуральна, конечно. Вот. Но, але гэта паўплывае станоўча на гандлёвы баланс, таму што мы будзем экспартаваць больше у Россию. Так что такой драмы я б не чакаў. Ну і ўвогуле, вось вы кажаце, што добрая навіна, збалансавалася крыху больш эканоміка. Ну як вам сказаць, для тых людзей, якія всю дарогу чакаюць, калі ж гэтая эканоміка нарэшце разбалансуецца да такого стану, што там... Ну, я себе не отношу до гэтых режим людей. Адчуе себе некомфортно, да, вы не относите, да? Слухайте, давайте так, паважаныя гледачы. Вось зараз у беларускі заробак, не ведаю колькі, $700. Мы разумеем, што они все яшчэ не тыя 500, якія абяцалі ў 2010 годзе, таму што ёсць інфляцыя. Але заробак там $700. На яком узроўні павінен быць гэты заробак пры сённяшніх цэнах, каб адбылася вось гэтая рэвалюцыя праз недахоп ежы, недахоп грошай на прадукт? Далёка, конечно. Далёка. То бок, ведаеце, жадаць гэтага, гэта азначае жадаць такой катастрофе, не 9, трохі меней, людзей, якія засталіся там. Зразумела, ты можаш пажадаць іх там условно нейкім рускаміраўцам ці ябацькам, так далей. Но там же ўсё нашы людзі. Як ты будзеш жадаць нашым людзям? Ну так, акрамя таго, на адным з першых стрымаў з Александром ўжо некалькі гадоў таму мы прагаварылі тое, што эканоміка ніколі не спыняецца да нуля. Так. Заўжды захоўваюцца нейкія стасункі, нейкі гандаль, нейкі імпарт, нейкі экспарт, і увогуле спадзявацца, што сёння дойдзе да там этих маршаў пустых рондаляў, да, там голодных бунтаў, гэта не тое, што варта уключаць у нейкую рэальную палітычную стратэгію. А калі так адбудзецца, то вы уявіце себе, якая павінна быць гэта такая палітычная сіла, якая на гэтай хвалі можа прыйсці да ўлады. Гэта не Ціхановская ці Бабарыка. Гэта можа прыйсці да ўлады, но ведаеце, чалавек страшнейшы за Лукашенко. Прарасійскі папуліст. Напрыклад, прарасійскі папуліст. Александр, у нас есть, у прынцыпе, некалькі варыянтаў працяга размовы, некалькі тэмаў, і я думаю, што мы адну з апошніх, якая з'явілася літаральна паўгадзіны таму. Я тоже падтрымаю вашу думку. Да, і яна звязаная больш за тое з тымі людзьмі, якія з'ехалі з Беларусі праз палітычныя рэпрэсіі і з эканамічных меркаванняў, таму што вось такое супадзенне, звярну вашу увагу на яго. Александр і шановныя слухачы і гледачы, сёння Лукашенко прымае ў Палацы незалежнасці пакістанскую дэлегацыю. Пакістан гэта салідная краіна, вялікая, шмат людзей, і як сказаў Лукашенко, шмат пакістанцаў хочуць працаваць у Беларусі. Ён нават назваў лічбу 120-150 тысяч. А 150 тысяч гэта прыкладна столькі сёння афіцыйна адкрыта вакансій у Беларусі. Вось ёсць банк вакансій, недзе 150, да. І зразумела, што гэта далёка не ўсе, але вот лічба ў 150 тысяч, мне здаецца, нават не выпадкова з'явілася, бо Пакістан гэта краіна, дзе жыве 250 мільёнаў людзей. Мільёнаў чалавек. Чаму менавіта 150 тысяч? Таму што з аглядачкай крыху на вакансіі і, канешне ж, на вось гэтую вымушаную міграцыю з Беларусі. Замяніць тых, каго выпхнулі з краіны пакістанцамі. Вось такі план сёння фактычна агучыў Лукашенко. Для гэтага прапануецца заключыць дамову
дамоўленасць ужо ёсць, но трэба неяк зафіксаваць. Для гэтага прапануецца стварыць авіаспалучэнне прамое паміж Ісламабадам і Мінскам. Ну а калі ўжо будзе дамова і авіаспалучэнне, то пакістанцы і рвануць. Да, нікуды не падзенуцца, як на размеркаванне 5гадовыя паедуць у Беларусь працаваць. Што думаеце з гэтай нагоды? Мне здаецца, вось пакуль вы думаеце, што ну трэба было нечага такога і чакаць. Ну, конечно. Ну, а як? І от як? Ну, вяртацца ніхто нешта не спяшаецца і закрываць гэтыя 150 000 вакансій. Яшчэ адна навіна учорашняя. Ліквідуецца спецыялізацыя такая дзіцячы стаматолог у Беларусі. Цяпер будзе толькі стаматолог-тэрапеўт, які будзе лічыць... Каб яны маглі працаваць і там, і там. Каб не было відаць недахоп... Да, канешне, Мінздароўя кажа, што все для блага. Для лепш, все будзе лепш, будзе стаматолог, все справа. Ну, зразумела, што проста няма магчымасці запоўніць все стаўкі стаматолага дзіцячага, стаматолага дарослага, каб гэта не было заўважна. То бок, ну, вот... Они вяртаюцца, стаматологи. Вот з'ехалі ў Польшу, пааткрывалі кабінетаў сваіх. Ага, і... зарабляюць по 15 000 гэтых самых златовых месяц. Да. $4 000 болей. І как бы і не збіраюцца нікуды ў крычавку чамусьці. Стоматологи ў Беларусі, конечно, неплохо зараблялі, але тым не менш. Ну, не блага. Блин, бачу ў каментарах, што все хочуць, каб мы паразмаўлялі пра грошы Мельнікаў, але все ж таки давайте... Паважаных глядачоў, давайте адразу пра да, але Пакістан, вот а потым пра грошы Мельнікаў. Так. Так, першае. Зараз у банке вакансіяў 190 000 вакансіяў. Чаму? Больш дакладна. Да, таму што было 140 000, але ў нас прынята рашэнне, што з гэтага года ты не маеш магчымасці, вельмі езуіцкае рашэнне, ты не маеш магчымасці апублікаваць на камерцыйным сайце, напрыклад, там работа Тутбай, раней было, не ведаю, як зараз завецца, да? Ты не маеш магчымасці, гэта незаконна будзе, калі ты нешта апублікуеш там і не зрабіў гэта на дзяржаўным сайце. Таму у нас быў такі прыжок са 140 до 100 скачок, са 140 до 190 000. 190 000, гэта першае. Другое. Ситуация пагаршаецца, становішча пагаршаецца, таму што людзі з'язджаюць, таму што, канешне, там можа Пратасевіч кагосьці і вярне там з гэтых удзельнікаў гэтага фільма, так, але гэта будуць адзінкі, а з'язджаюць усё ж такі значна больш. І зараз мы бачым, што яны з'язджаюць, і працэс ідзе далей. Ён рухаецца ў бок не вяртання в Беларусь, а наадварот выезда з Беларусі. Чаму? Таму што ніякія ўмовы в Беларусі не змяніліся. Беларусь все так же падоўжвае рэпрэсіі. Все так же можно сесть в турму за падзеі 5-гадовай даўніны, все так же удзельнічае в вайне, все так же адчувае себе неустойліва з пункту гледжання эканомікі, все так же в Беларусі няма суда. Ты не можешь абараніць свои правы у суде. Таму людзі з'язджаюць. То бок становішча пагаршаецца. Что такое Пакистан? Вы ведаеце, что такое Пакистан? Я, конечно, зазірнуў у эканамічную статыстыку і быў вельмі і вельмі уражаны. 250 мільёнаў чалавек робяць ВУП 280 мільярдаў. То бок, для параўнання, краіна, у якой жывуць амаль у 30 разоў болей людзей, робіць ВУП толькі ў 4 разы болей, чым Беларусь. Суадносіны ўзроўню развіцця эканомікі 1 к 7. Праз ППС, праз цэны будзе трохі меншае суадносіна, але ўсё роўна раз у 5. Там сёння сярэдні заробак $150 США. То бок, Беларусь выглядае еўрапейская краіна добрым рынкам працоўным едзеш працоўцаў. Але ведаеце, чаму до нас дагэтуль не прыехала вялікая колькасць узбек? То бок у нас там у Узбекістане зараз таксама заробак у 2 разы менш за Беларусь. Уже гэта суадносіна іншая, там было так, што ў 2 разы. Слухайце, нават я лепшае пытанне, мне здаецца, задам. Чаму да нас дагэтуль не прыехала вялікая колькасць пакістанцаў? То бо ситуация не новая, да, у Беларусі вот такі заробак, у іх такая эканоміка, да, то бок мы не першы месяц для іх з'яўляемся нейкім, прывілеяваным рынкам працы. Да? Павел, конечно, на 100% зараз трапіў у цель. Чаму? Таму што, ведаеце, калі у нас быў парк ПВТ, як зрабілі парк ПВТ? Уже быў попыт на беларускіх праграмераў, але яны атрымлівалі грошы налам.
гэта была как бы такая вельмі незразумелая сітуацыя, і каб зрабіць рынкавыя магчымасці, зрабілі ПВТ, прапісалі добрыя дакументы, і гэта тэма пайшла. То бок, калі б пакістанцы ламіліся ў Беларусь, а ў нас ломяцца ў Беларусь, толькі не пакістанцы, і праз Беларусь туды. Там пакістанцаў няма. Не з'яўляецца. Не з'яўляецца. Кстати, кропка, да. Добрае пытанне, чаму ўсе гэтыя людзі, якія ломяцца на Еўропу, не застаюцца ў Беларусі працаваць. У іх таксама там заробкамі ў Афганістане, ў іншых краінах не вельмі добра. Так вось, добрае пытанне ставіць Павел аб тым, што няма плыні гэтай. Чамусьці няма яе натуральным чынам. І я ўпэўнены, што гэта не таму, што ў іх няма авіаспалучэння паміж Мінскам і Ісламабадам. Карачы ў якой краіне? Бог с ним. Потом напишите в комментариях, якая краіна гэта Карачы. Чамусьці мне першую чаргу згадалася Карачы. Так вось в Пакістане, але просто не сталіца, Александр. Так што, можа быць, з Карачы у нас неўзабаве будзе рэйс Гродна-Карачы, там умоўна. Ну чаму не? Пашыраем гарызонты, як бы. Калі я быў у калоніі, мы жартавалі з маім сябрам аб тым, прачыталі навіну ў газеце аб тым, што і у Канадзе, і дзесьці ў Уругваі дазволена, лёгкія наркотыкі дазволены. І мы жартавалі аб рэйсе Монтевідео-Монреалі, які будзе звацца МОН. Так вось, магчыма, у нас будзе з Гародні да Карача будзе і некі такі рэйс. Карэлі чи Карачы? Карэлі чи Карачы. Кар-кар. Ужо і лагатып ёсць для гэтых ліній. Такое немагчыма, конечно, у сістэме называння аэрапортаў, але ладно. Няхай себе. Конечно. Так вось, вернемся да гэта саме. Канешне, гэта фантастыка, і, канешне, гэтага не адбылося дагэтуль натуральным чынам. Чаму? Таму што я не ведаю, якія умовы трэба зрабіць для пакістанцаў, каб яны ехалі да Беларусі, але ані, напрыклад, да Германіі нейкай, ці да Польшы, дзе заробкі ў 3-4 разы болей, чым у Беларусі. Калі у вас ёсць чалавек, напэўна, ты патрабуеш адукаванага чалавека, спецыяліста. Ты ж не патрабуеш, не ведаю, раба, які будзе проста у тебе там, не ведаю, стаяць, што, там, месці гэты цэх. Не, у нас не хапае дактароў. Конечно. У нас настаўнікаў не хапае. І калі гэта адукаваны спецыяліст, то он там атрымлівае не $150 заробку, а трохі вышэй. І калі ў яго ёсць жаданне і магчымасць выехаць, то паедзе он не да Беларусі. Таму што Беларусі рэпрэсіі, таму што Беларусь з'яўляецца саўдзельнікам у вайне. Магчыма, некая колькасць пакістанцаў аб гэтым нічога не ведаюць, але быстро даведаецца пасля таго, як першы самалёт даляціць да Беларусі. Таму мне, канешне, гэта выглядае, як калісьці быў у нас, калі у нас быў першыя крокі рабіў парк Вялікі камень, таксама былі такія плёткі аб тым, што зараз 250 000 кітайцаў як прыедуць для нас, як захопяць Беларусь. Жахі ў Смалявічах былі, аж дэманстрацыі хадзілі супраць кітайцаў. Вось, тады гэта выглядала дзіўна. Зараз у Кітаі заробак $1300 у ЗША у месяц, а ў Беларусі у 2 разы меней, і ўжо ніякія кітайцы нікуды чамусьці не едуць. Таму з пакістанцамі, канешне, ідэя клас, вось, але ёсць шыгулы. Вельмі цікавая думка, і тут уже я вам пляскаю у далоні, стоячы, седзячы, ладно, і абстрактна. Ладно, могу і про тое, што да, можна прывезці ў Беларусь 150 000 пакістанцаў. Як хутка да кожнага з іх дойдзе, што Польша... Вось межа. Да, вось межа, вось Польша, і заробак, да, X2, X3, і Еўросаюз, і зусім іншыя перспектывы, і сям'ю туды можна прывезці, не сорамна, Парыж паказаць, як бы там, і гэтак далей. І таму я, канешне, я пра размеркаванне сказаў, просто вернуў, ведаеце, што типа, вот там падавалася 5 гадоў, да, падавалася, што это жарт, а это, кажется, не жарт. Направду, што каб утрымаць гэтых пакістанцаў у Беларусі, трэба будзе, рэальна, неяк замацоўваць іх за працоўнымі месцамі. Дакладна так жа, як сёння беларускія ўлады спрабуюць замацаваць выпускнікоў ВНУ за працоўнымі месцамі там, дзе гэтым выпускнікам чамусьці
правесці сваё жыццё і працоўны шлях не хочацца. Да, не тэхналогія та же. Але атрымліваецца ты дрэнна з выпускнікамі, я маю на увазе. Што прыдумаюць з пакістанцамі? Давайте самую фантастычную ідэю. Давайте толькі без ксенофобіі, Александр. Самыя фантастычныя ідэі. Калі вы гэта кажаце, у вас ёсць папярэдні досвед і калісьці я адзначыўся ксенофобіі, так? Не, я просто хочу, каб нас не заблокавалі на Ютубе за распальванне там варажнечы і гэтак далее. Я, ведаеце, думаю на 5 крокаў наперад. Конечно, без этого. Но Пакістан краіна мусульманская. Магчыма, ў гэтым накірунку трэба папрацаваць. Ну, зрабіць афіцыйнай рэлігіі другой. У нас неяк ёсць адна афіцыйная рэлігія, як бы не прапісана, але яна ёсць. Ведаеце, выпраўчы калоніі і К3 на тэрыторыі ёсць чамусьці праваслаўны храм, а каталіцкага няма, і іншых няма. Вот себе уявіце, на тэрыторыі К3 з'яўляецца... Вось перада мной якраз цяпер дырэктыва пра ідэалогію падпісаная днямі. Там так цікава. І вось я задумаўся, трэба праверыць, ці ёсць там у шэрагу асноваў беларускай ідэалогіі вось праваслаўя. Я зараз дагартаю і скажу вам праз пару літаральна хвілін. Пакуль Александр будзе нам што-небудзь. Ну, ведаеце, па-першае, прапанова, канешне, папрацаваць на рэлігійным. Магчыма, гэта зацікавіць, таму што на Беларусі такая 9 мільёнаў краін, трохі меней, і трэба нешта з гэтым зрабіць. Але калі ёсць праваслаўе ў якасці асновы ідэалогіі беларускай дзяржавы, то ўжо не атрымаецца. Павел, 150 000 чалавек. За 150 000 чалавек атрымаецца ўсё. Можа быць, да. Я думаю, што вы прапануеце абмазваць мяжу свіным жырам. І пасля гэтага ксенофоб гэта я. Як гэта, мне здаецца, ўжо спрабавалі рабіць, каб стрымліваць патокі мігрантаў. Вось. Але, прапанова ад Александра была крыху больш тонкая. Ну так, што ж датычыцца ідэалогіі гэтага цікавага дакумента, там ёсць вось фраза, ад якой я не ведаў, куды бегчы. Мне хацелася б патэлефанаваць у Крэмль. Прям у Крэмль? Прям у Крэмль, наўпрост. Калі не Пуціну, то Пескову. Там напісана пра асновы беларускай дзяржаўнасці, аб тым, што у нас есть полацкае, якое пінскае княства, і што мы маем права на ўсе астатнія. Давайте я зацитую, у меня как раз. Давайте. Также историческими формами белорусской государственности, которые принадлежат и всем иным сопричастным народам, вот это мы мусим запомнить, сопричастным народам, являлись древнерусское государство, Великое княжество Литовское, тут я порадовался, коли щиро, русское и жемойское, нормально, да, Речь Посполитая и Российская империя. Все, зачиняем Еврораду. Да, я згодны з вами. Ну что, сопричастный народ? Что вы думаете? Что думаешь наконт сопричастный народ? Наконт идеологии белорусской державности? Неблага, Александр. То бок мы заявили право на то, что это вогуле наша Российская империя, наша. А вы все... Не, ну Пётр, і Великое княжество Литовское, поглядзіце. З гэтым хаця б, то бок, мы можам абмяркоўваць. Хаця, мне падаецца, у Літве таксама могуць пытанні. Паспрачаліся б. Так, но, але тут ёсць што абмяркоўваць. А вось, калі мы скажам, што Пётр першы, гэта, канешне, толькі сапрычасны, ведаеце. Сапраўды, гэта наша дзяржаўнасць, а ён так выйшаў, пастаяў. Значит, Александр, завершаючы тэму пакістанцаў і аб'ядноўваючы з тэмай беларускай ідэалогіі, абсалютна грамотна подведена у дырэктыве нумар 12 падстава для прысутнасці ў Беларусі 150 000 пакістанцаў і забеспячэння іх комфорта любымі абсалютна сродкамі, уключна з прызнаннем іслама другой
дзяржаўнай рэлігіі у Беларуси. Тому что в силу своего географического расположения на белорусских землях исторически сложилось этноконфессиональное многообразие, веротерпимость и еще тут перелечение стало важнейшим условием единства и согласия в современном белорусском обществе, расположение на стыке двух цивилизаций между Востоком и Западом и бла-бла-бла. Карацей, welcome. Пытанне вырашана. Welcome. Будуем нечыці і ўсё. За дзяржаўны кошт у кожным раёне. Александр, ну цяпер ужо мы нікуды не адскочым. Давайте. Анжеліка Мельнікова, да якой мы вярталіся мінулым разам літаральна пры канцы эфіра, таму што навіну асаблівых і не было. Цяпер, я так разумею, ёсць такая важная навіна пра тое, што ёсць пацвярджэнне, што нехта зняў грошы з рахунка, да якога Мельнікова мела доступ. Гэта рахунак таго фонда Беларусь Ліберці, да, на які паступалі грошы для каардынацыйнай рады, для кіберпартызанаў, і гэта, я так разумею, таксама ўжо цяпер пацверджана. Але мы не ведаем, хто, колькі і калі. Вы не ведаеце? Я... Такое пытанне в лоб, ведаеце, Александр? Дакладна. Ну, я ведаю, што зняты, не толькі з Белсата. Першае. Другое, я не ведаю дакладная сума, а калі б і ведаў, не казаў бы аб гэтым публічна ў эфіры, таму што гэта ўсё ж такі некая таямніца. Гэта павінна быць таямніцай, тым больш, што как бы памер агульны ўжо ёсць в эфіры, а дакладнасць гучала тут... про 100 тысяч. Так, а дакладнасць тут нікому нічым не дапаможа. Я так разумею, што праз некалькі дзён будзе вядома, якім чынам былі грошы зняты. І такі памер грошай не знікае без следоў. То бок немагчыма прыйсці ў банкамат, напісаць, дайце мне. Ну, я буду казаць лічбу, якая існуе афіцыйна, $100 000. Вот тут я зараз прыйду з кантэйнерам. Выдайце мне $100 000. Не выдадуць. Немагчыма правесці перавод аднаразовы на незнаёмую кампанію на Каймановых выспах. То бок гэта яшчэ асобная праца, як гэтыя грошы вывесці. І па гэтых слядах, мне падаецца, будзе больш зразумела не тое, што менавіта адбылося, но хаця бы нейкія мы пабачым хвасты таго, што адбылося, таму што зараз невядома нічога. Ведаеце, я намагаюся, я адзін раз напісаў пост аб тым, што Анжеліка не выглядала ніколі ў маіх вачах як чалавек, які можа проста скрасці грошы. Я дагэтуль падтрымліваю гэту думку, таму што ніякай новай інфармацыі я не атрымаў, неафіцыйна, не неафіцыйна. Развагі нашых шматлікіх Шерлок Холмсаў і Пінкертонаў з Коломбамі мяне ніяк не ўражваюць. Я толькі ўражан колькасцю гэтых разваг, але мои калегі мяне казалі аб тым, што ты не бачыў, колькі было спецыялістаў па ковіду у 2020 годзе. Іх было больш, чым... Але ж гэта, мне здаецца, цалкам станоўчая рэч. Тое, што сітуацыя з Мельнікавай выклікае такі рэзананс, яна абвяргае вось гэту мантру прапагандыстаў пра тое, што да нікому ваша каардынацыйная рада вообще не цікава, да ўжо там нават тых, хто галасаваў, там уже забылі пра тое, што да нет, вот оказывается, варта нечаму здарыцца такому, і адразу ўсім цікава. Так. Я думаю, што калі б Ігор Сергіенка, старшыня Господи, палаты прадстаўнікоў некуды знік, то было б менш розгаласу было. Пагляднём, можа і больш, але розгаласу дакладна менш. Ну так, но знік і знік. Чыя надо рука? Не чапляйцеся. Ён увогуле кадравы чекісты, іх вучылі знікаць. Так. Так вось, інфармацыі не шмат, таму я намагаюся не уступаць гэтай спрэчкі, не разважаць, але калі можа, все ж таки тут сидзім в эфире, то, па-першае, трэба дачакацца, каб мы пабачылі, у якім кірунку гэтыя грошы былі накіраваны, і я ўсё ж таки спадзяюся, што гэта будзе публічная інфармацыя без такіх вот дакладнасцей, якія не патрэбныя.
якія могуць толькі нашкодзіць, але агулам гэта публічная будзе інфармацыя. Гэта першае. Другое, я звярнуў бы увагу на тое, што мы ведаем, што Анжеліка з'ехала сама з памяшкання, у якім яна жыла, з краіны, то бок яна не з'ехала пад фізічным прымусам. Мы ведаем, што дзеці зараз знаходзяцца ў Беларусі. Хутчэй за ўсё. Хутчэй за ўсё. Калі нас не падманваюць, мэта накіравана некалькі чалавек. Гэта немагчыма. Бацькі, былы муж, некія выпадковыя мінакі, з якімі там атрымалася звязацца. Гэта магчыма, але гэта складана. Гэта была б вельмі складаная гульня для гэтых хлопцаў. Яны не могуць нармальна дипфейк ментусавы зрабіць, а вы кажаце пра... Я не бачу, але распавядалі, што... Слухайце, калі яны робяць дипфейк, ставяць яе туда і пішуць хэштег «руская». Так это ж таксама... Это ж, хорошо, вы разумеете, что это дипфейк, а больше наивные громадяне. Давайте вернемся до темы. Так, конечно, приемно обмерковывать дипфейки, но... На порнхабе. Да. Так, ведаеце, ёсць нешта, што мы ведаем дакладна, што яна з'ехала сама не пад прымусам, што дзеці знаходзяцца, напэўна, у Беларусі, што яе муж і хто там была мама ці хтосьці яшчэ з блізкіх ведуць сябе так, быццам бы яна сапраўды знікла, і яны ўсхваляваныя, сфармулюю гэта так, да, тым, што з ёй няма сувязі там і гэтак далей. Трэцяе. Прапаганда вядзе сябе незвычайна. Вельмі незвычайна. Таму што, калі б КДБшнікі злапілі $100,000, гэта было б на другі дзень у тура. Яны бы гэтым ганарыліся, яны бы все пад новыя гэтыя звёздачкі кавырялі дзірачкі і так далей. Таму, магчыма, мы маем справу з проста нейкім крымінальным злачынствам. Магчыма, маем справу з тым, што мы зараз не ўключаем гэтую самую наше абмеркаванне, таму што мы так, ведаеце, як лоша кабыла з гэтымі шорамі, мыслім катэгорыямі выключна палітычнымі, і ў гэты бок і бежым, рухаемся. Вось, бачачы, назіраючы за гэтым, за тым, як вядзе сябе госпрапаганда, я намагаюся не строіць сваіх асабістых версій і чакаць таго, што будзе адбывацца. Вось, таму для мяне, я вельмі спадзяюся, што яна жывая. Гэта першае пытанне, якое мяне хвалююць. Я спадзяюся, што яна не знаходзіцца недзе ў КДБ. Это другое пытанне. Но все астатняе другаснае. Ведаеце, зараз дзеці без маці. Гэта таксама тое, што для мяне гэта вельмі дрэнна. Вось, што ж датычыцца грошай, гэта, канешне, факап не тое, я не магу взять на себе гэты факап, таму што гэта факап Коордынацыйнай рады, але вы ведаеце, я сколькі я ўжо крытыкаваў за тое, што адбылося з Коордынацыйнай рады, што там кіруюць зусім іншыя людзі, і я не магу на себе пакласці факап, таму што я ў гэтым не ўдзельнічаў ніяк, але зразумела, што гэта факап структуры, і што гэта павінна выклікаць змены ў сістэме працы, каб такое, как не было магчымасці аднаму чалавеку кудысьці знікнуць, і ўсё, і няма нічога, і трэба шукаць ось такім чынам грошы нейкія і все астатняе. Ці будуць гэтыя змены, ці не, мне невядома, пакуль усе знаходзяцца ў такім стрэсе. Мы разумеем, што павінны адбыцца выбары новага спікера, што павінны адбыцца змены в працы, і я ведаю, што ёсць група, якая распрацоўвае, якія непасрэдна павінны быць змены. Мы памятаем тым, што павінны былі быць слуханні по кейсу зліваў з тэлефона Кабальчука, можем назваць іх так, і яны не адбыліся менавіта таму, што знікла Мельнікава, але зараз абмяркоўваюць, калі ж яны ўсё ж такі адбудуцца. Усё, то есть праца ў гэтым напрамку ідзе. Што будзе? Паглядзім, што будзе. Вось. Я не думаю, што я магу казаць нешта более пра кейс Мельнікава. У чацвёрты раз падкрэслю, не жадаю фантазаваць,
жадаю абапірацца толькі вось на вядомыя факты. Думаю, што калі за тыдзень за бліжэйшы з'явяцца новыя факты, то мы іх безумоўна пракаментуем. Калі не, то просто нагадаем вам праз тыдзень, што справа за тыдзень не зрушылася, да? Ну, але спадзяюся, што ўсё ж таки нам, канешне, будзе што абмеркаваць і што нейкая яснасць, ну, яе стане больш. Сябры, ну, на гэтым, дарэчы, Александр, 1119 гледачоў у нас цяпер, не ведаю, канешне, якая тэма ім падалася самай важнай, якая прыцягнула Мельнікава, пакістанцы, цэны ў Беларусі. Але тым не ідэалогія беларускай дзяржавы, вось, тым не менш, все гэта мы паспелі абмеркаваць, апублікаваць у рэжыме онлайн на Ютубе. Да, так што, ну, дзякуй вам, шаноўныя слухачы і гледачы, гэта вельмі прыемна, тое, што вы глядзіце нас. Дзякуй вялікі. Да, Александр, я думаю, что вы уже зразумелі, да чаго я гэта падводжу. Падобна да фінала, але магчыма. Да. Вось праз тыдзень пабачымся, сябры, пакуль. Прабачце, калі ласка. Так. Мяне не будзе праз тыдзень. Я не папярэдзіў вас, я не папярэдзіў гледачэй, але у мяне будзе мерапрыемства, якое будзе доўжыцца некаторы час. І на сувязі я буду толькі ў другой часткі пятніцы, таму, хутчэй за ўсё, мы развітваемся на 2 тыдня, но але ж гэта ўсё ж таки Еўрарадыё, тут кожны дзень нехта вельмі цікава распавядае і дае экспертнае свае меркавання. Я вельмі люблю слухаць сам Еўрарадыё. Знайсці Александру Кныровічу, конечно, замену наўрад ці у нас атрымаецца за тыдзень. Шкада, але ну окей, Александр, праз 2 тыдні... Лепей бы грашыма. Ну, магу толькі паўтарыць. Добра. Дзякуй. Пакуль. Да пабачэння. Сябры, праект «Беларусь Tomorrow» яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыя, і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.